Калі муж прыніжае цябе маральна або прымяняе фізічную сілу, і нехта добразычліва падказвае верш з Бібліі пра паслухмянасць мужу, гані прэч. Я рэзюмую жорстка і каротка. Гэта д'ябальская хлусня. Сёння з вамі мы паслухаем рэальную гісторыю сямейнага гвалту і ўрэшце рэшт па палічках разбярэм гэта месца з пісання, дзе напісана пра паслухмянасць мужу, разгледзім яго ў кантэксце і ў першапачатковым значэнні. І нарэшце даведаемся, што ён азначае і якія задачы ставіць не толькі перад жонкай, але і перад мужам. Запрашаю на утульную і бяспечную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радая зноў быць з вамі на тэрыторыі жанчын надзеі. Тут мы разам знаходзім адказы на свае пытанні і атрымліваем надзею, якая непахісная, трывалая, заснаваная на цвёрдым падмурку. Гэта надзея ад Господа. Тут мы вывучаем Біблію і суадносім з Божым словам свае жыццёвыя сітуацыі. Але часам біблійныя цытаты ўжываюць, падмацоўваючы няправільныя думкі. Калі д'ябал спакушаў Ісуса на пачатку зямнога служэння Божага Сына, ён тройчы хацеў загубіць яго, прыводзячы менавіта словы з Пісання. Але Ісус разумеў, што гэта вырваныя з кантэксту словы з перакручаным сэнсам. Некаторых жанчын у цяжкай сямейнай сітуацыі прымушаюць цярпець і не скардзіцца, прыводзячы словы апостала Паўла з паслання да эфесцаў: «Жанчыны, падпарадкоўвайцеся мужам сваім». Сёння мы пагаворым, у чым памылка такой трактоўкі і што трэба рабіць, калі ты жывеш з жорсткім чалавекам, аб'юзерам. А на пачатку я падзялюся рэальнай гісторыяй, якую мне распавяла сямейны кансультант Вера. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Вы калі-небудзь сустракалі жанчыну, у якой, здаецца, ёсць усё? Прыгожая знешнасць, грошы, паслухмяныя дзеці, муж, якога паважаюць у грамадстве. Вы адчувалі да яе зайздрасць? О, хацелася б мне быць на яе месцы. Менавіта такой была Кацярына. У яе было, здавалася, ўсё, пра што толькі можа марыць жанчына. Яна замужам 15 гадоў за банкаўскім супрацоўнікам Аляксеем. У іх двое цудоўных дзяцей, ціхіх і паслухмяных падлеткаў. Кацярына добрая настаўніца, прыносіць дадому рэгулярны даход. Яна прыгожая, добраапранутая, ветлівая і ніколі не здагадаешся, што насамрэч Кацярына няшчасная жанчына за зачыненымі дзвярыма свайго дома. Яе муж Аляксей біў яе. Ці было такое ў тваім жыцці, дарагая дзяўчынка? Магчыма, ты ведаеш такія сем'і. Гісторыя Кацярыны можа дапамагчы. Кацярына вельмі асцярожна і са страхам падзялілася сваёй гісторыяй з кансультантам Верай. Муж біў яе з першага году іх шлюбу. Калі ён моцна злаваўся, то пачынаў кідаць рэчы, штурхаць жонку, цягаць за валасы. Кацярына часта не магла заснуць, яна ляжала ў страху ўсю ноч, не ведаючы, калі Аляксей зноў нападзе на яе. Калі ён злаваўся за стырном машыны, гэта было небяспечна для ўсёй сям'і. Аднойчы, калі яна была цяжарнай, ён адчыніў дзверы аўто і выпхнуў яе проста на хаду. Але пры людзях Аляксей абдымаў Кацярыну і казаў: «Паглядзіце, якая ў мяне прыгожая жонка». Усе суседзі ведалі яго як любячага мужа. Чаму Аляксей так рабіў? Ці была ў яго дастаткова важкая прычына, каб так моцна злавацца і калаціць сваю жонку? Ці раздражняла і дакучала яму Кацярына? Вось што распавядала сама Кацярына. Муж злаваўся на яе па розных прычынах. Да прыкладу, калі бачыў, як яна чытае кнігу, ён адбіраў яе і казаў, што калі яна хоча нешта даведацца, то павінна спытаць у яго, і ён навучыць яе. Ён усталяваў шмат падобных правілаў, толькі ён вырашаў, якія кнігі павінна чытаць сям'я.
Кацярына была выхаваная з разуменнем, што яна заўсёды павінна падпарадкоўвацца патрабаванням мужа і нават не думаць пакідаць яго. Яна лічыла, што ў яе няма выбару і што яе лёс цярпець здзекі і рызыкаваць сваім жыццём. Мы павінны ўлічыць гэта, выхоўваючы нашых дачок у сем'ях, дзе прымяняецца сіла. Не можа ісці гаворка пра падпарадкаванне і цярпенне. Трэба абавязкова расказаць пра гэта камусьці, хто падтрымае і абароніць цябе. На жаль, у гісторыі Кацярыны і гэты пункт спрацаваў няслушным чынам. Аднойчы Аляксей моцна пабіў яе за затрыманы на 5 хвілін сняданак. Ён выкруціў ёй руку і зламаў запясце. Калі доктар спытаў, што здарылася, жанчына асцярожна, баючыся, але ўсё ж паведаміла яму праўду. На што траўматолаг сказаў ёй больш слухацца мужа і быць паважлівай да яго. «І зусім не раздражняй», – сказаў ён. Няшчасная жанчына, якая не бачыла выйсця і не ведала, што рабіць, прыняла гэта за адзіную магчымую інструкцыю. Але давайце падумаем, ці ведаеце вы жонку, якая ніколі не зробіць памылкі ў хатніх справах? Ці заўсёды мы падаем сняданак па раскладзе, хвіліна ў хвіліну? Ці заўсёды ў нас ёсць сілы гатаваць вячэру? Ці бывае, што ўся сям'я проста перакусвае тым, што знайшла ў лядоўні, або выпраўляецца ў рэстаран, можа нават фастфуду, каб вызваліць жанчыну ад працы ў гэты вечар? І давайце шчыра, ці магчыма ўвогуле, каб жонка ніколі не раздражняла мужа? Нават тая, якая стараецца падпарадкоўвацца, часам бывае нязгоднай, бывае спрачаецца з мужам, часам памыляецца ў нечым. Мы ўсе не ідэальныя. Пасля размовы з доктарам Кацярыне было так сорамна і так дрэнна, што яна вырашыла больш ніколі ні з кім пра гэта не гаварыць. Яна думала, што сама вінаватая ў пабоях, што заслужыла іх. Аляксей настойваў, што калі б яна была іншай, ён бы яе не біў. Ён не лічыў сябе жорсткім, але абвінавачваў яе ў кепскім характары. Аднойчы, пасля таго, як Аляксей кінуў шклянку ў сына, Кацярына вырашыла звярнуцца па дапамогу. Яна баялася за дзяцей і таму знайшла сямейнага кансультанта Веру, якая і распавяла гэтую гісторыю нам. Кацярына пачала наведваць групу падтрымкі ахвяр сямейнага гвалту. Потым яна распавяла сваім сваякам, што адбываецца. Расказала сябрам сям'і пра паводзіны Аляксея і папрасіла пагаварыць з ім, бо сябар быў юрыстам. Усё гэта, безумоўна, было няпроста. Аляксей моцна раззлаваўся пасля таго, як сяброўская пара пагаварыла з ім пра яго паводзіны. Спачатку стала яшчэ горш. Ён пагражаў забіць Кацярыну і іх дзяцей. І ўрэшце рэшт жанчына напісала заяву ў міліцыю. Аляксей папрасіў даць яму шанец выправіцца. Цяпер, калі Кацярына не адна ў сваім горы, яна пачала набірацца смеласці. Яна навучылася выступаць супраць эгаістычных патрабаванняў мужа. Выразна казала яму, што яны непрымальныя, што ёй не падабаецца, як ён сябе паводзіць. Аляксей сапраўды хацеў змяніцца, ён пачаў браць на сябе адказнасць за свае ўчынкі. Кацярына хваліла яго, калі ён рабіў нешта добрае для яе і для дзяцей, і яна мякка, але цвёрда давала яму зразумець, калі яго дзеянні былі абразлівымі. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Многія жанчыны, якія пакутаюць ад гвалту, амаль не могуць супрацьстаяць сваім мужам. Яны часта лічаць, што калі б яны паводзілі сябе інакш, то да іх ставіліся б па-іншаму. Або яны лічаць, што жонка знаходзіцца пад уладай мужа і абавязаная прыняць тое, што адбываецца ў іх шлюбе, нягледзячы ні на што. Многія жанчыны губляюць упэўненасць у сабе і не маюць сіл абараніцца. Мы кажам не толькі пра фізічныя здзекі, але і пра псіхалагічны гвалт. Муж можа пастаянна казаць жонцы, што яна кепская. Тады яна будзе адчуваць сябе дрэнна, можа ўпасці ў дэпрэсію. Кацярына дала дазвол публічна распавесці яе гісторыю, бо хоча дапамагчы іншым жанчынам. 15 гадоў яна была напалоханай жанчынай, нікому не казала пра свае пакуты, але яна навучылася гаварыць і пастаяць за сябе. Кацярына зразумела, што гвалт быў не яе віной. Яна знайшла людзей, якія ёй дапамаглі, знайшла групу падтрымкі, сямейнага псіхолага. Яна расказала сваёй сям'і, атрымала дапамогу ад сяброў і звярнулася ў міліцыю.
Яна больш не хацела хаваць свае праблемы, бо ўбачыла небяспеку для ўсёй сям'і. Яна стала такой моцнай, што дала мужу яшчэ адзін шанец, дапамагла яму асэнсаваць яго паводзіны і навучыцца рабіць па-іншаму. Вы заўважылі, што праблема Кацярыны была не толькі знешняй, але і ўнутранай. Яе спосаб мыслення казаў, што яна мусіць цярпець. Часам такую пазіцыю абгрунтоўваюць цытатамі з Бібліі. Але Бог дакладна не стварыў жанчыну, каб яна моўчкі трывала пабоі мужа. Каб у тваім розуме не было такіх памылак, каб ніхто не мог навязаць табе неабходнасць мірыцца з гвалтам, мы разбярэм, што менавіта пра гэта кажа Біблія. А пакуль выдыхнем, гэта была няпростая гісторыя, нам усім трэба напоўніцца Божай любоўю. Хто знішчыў цемры і грэх уладу, чия любов нам дає отвагу, вертаться слави, Ён цар усіх царов. Хто над сусветом руку тримає, святим тремтінням, хто нас гранає, вертаться слави, Ён цар усіх царов. Судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам мой крыж понес, свое життя отдал, как вызволить меня. Расправим все твоє. Кто сам послал нам благословение, кто нам сиротам усыновление, это царь славы, Ён цар усіх царов. Кто тот, кто правду несе народам, кто все беззлатие заменит злодой, это за славы, Ён цар усіх царов. Судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам мой крыж понес, свое життя отдал, дабы вызволить меня. О, теперь душа твоя, расправил все твои. Святое ягня, достойный той хвалы, кто опярою стал. Достойный Он святое ягня, достойный той хвалы, кто опярою стал. Достойный Он святое ягня, достойный той хвалы, кто опярою стал. Достойный Он святое ягня, достойный Он хвалы, судовную любовь мне подарил Христос, забрал мои грехи и сам мой крыж понес, свое життя отдал, вызволить меня. О,
спранце твоей. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. У пасланні апостала Паўла да Эфесцаў 5:22 чытаем: «Жанчыны, падпарадкоўвайцеся мужам сваім, як Господу». Гэтыя словы часта выкарыстоўваюць не па прызначэнні, вырываючы з біблійнага кантэксту. Тыя, хто чытаюць выбарачна, кажуць, што наша сённяшняя гераіня Кацярына мусіла падпарадкоўвацца мужу, які б'е яе. Але звернемся да Бібліі. Папярэдні верш адрасаваны ўсім хрысціянам і гучыць так: «Падпарадкоўваючыся адзін аднаму ў страху Божым». Гэта падпарадкаванне мае важнае значэнне ў целе Хрыстовым, царкве, пакору ўсіх вернікаў адно адному. Такія зносіны адрозніваюць паслядоўнікаў Ісуса ад людзей грэшнага свету. Яны праяўляюць любоў і павагу і ставяць дабрабыт іншага чалавека вышэй за ўласныя жаданні. І ў гэтым кантэксце ўзаемнай пакоры жанчынам дадзены асаблівы прывілей сваім стаўленнем да мужа паказаць стаўленне царквы да Хрыста. Падпарадкоўвайцеся мужам сваім, як Господу. І калі патрабаванне да жонкі падпарадкоўвацца, то ў мужа задача яшчэ адказней – адпавядаць Хрысту. Калі перакласці сужонскія адносіны на вобраз царквы Ісуса, як нам і прапануе Біблія, то падумайце, як муж павінен ставіцца да жонкі па Божай задуме. Як Хрыстос ставіцца да царквы. Аберагае, ахоўвае, любіць, клапоціцца, стварае умовы для росту і развіцця. Ці складана падпарадкоўвацца такому мужу? Падпарадкоўвацца тут азначае паважаць мужа як таго, хто нясе адказнасць за важныя рашэнні ў вашай сям'і. Гэта падпарадкаванне лагічна выцякае са стасункаў, яно не прымусовае, яно жаданае і прыемнае. Быць жанчынай – дар Божы. Ты і твой муж – каманда. Вы не супернікі, не канкурэнты, вам не трэба пераўзыходзіць адно аднога, спаборнічаць. Вы разам імкнецеся да адной той жа мэты. Так, у вас ёсць адрозненні, ёсць свае ідэі, меркаванні, свае жаданні і просьбы, і вы можаце выказаць іх з любоўю. Але памятай, што твой муж – лідар каманды, ён мае асаблівую адказнасць, і задача лідара не прымусіць, а заахвоціць жонку падпарадкоўвацца яму, стварыць такія ўмовы, каб яна хацела гэтага. Вы разам прытрымліваецеся Божага плану. Мы вывучаем Божае Слова ў кантэксце ўсяго напісанага там. Таму чытаем далей пасланне да Эфесцаў. 25 верш у 5 раздзеле кажа: «Мужы, любіце жонак сваіх, як Христос полюбіў царкву і выдаў сябе за яе». Пад царквой маюцца на ўвазе людзі, усе паслядоўнікі Ісуса, якія вераць, што ён сын Божы і збаўца. Як вам інструкцыя для мужа? Гэта вельмі высокі стандарт. Ён мусіць не толькі любіць, але і быць гатовым адмовіцца ад усяго, нават ад свайго жыцця за жонку. А мы перажывалі, што нам дасталася роля пакоры. Вось яно, сапраўднае служэнне сваёй сям'і. Ну і дзе, скажыце, тут напісана пра Аляксея, які біў сваю жонку і дзяцей. Ёсць у Бібліі слова, што такому мужу трэба падпарадкоўвацца і моўчкі цярпець здзекі. Мужы, любіце жонак сваіх, як і Христос полюбіў царкву і выдаў сябе за яе. Чытаем далей, 28 верш. Гэтак павінны мужы любіць сваіх жонак, як целы свае. Хто любіць жонку сваю, самога сябе любіць. Як муж ставіцца да цела свайго? Цёпла апранае, смачна корміць, мые і голіць, займае спортам, дае адпачынак. Ці б'е муж сваё цела, ці шпурляе ў сябе стакан, ці выскоквае на хаду з машыны, ці ламае сабе руку? Не. Клапаціцца і старанна аберагаць сваё цела і сваю жонку. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым.
А цяпер я хацела б падзяліцца з вамі тым, што азначае слова падпарадкаванне, а дакладней тым, што яно не азначае. Пакорлівасць не азначае, што ты, як жонка, не можаш выказваць ці мець сваё ўласнае меркаванне. Гэта не азначае, што ты не можаш выкарыстоўваць свае здольнасці, працаваць па-за домам, нешта прапаноўваць і рэалізоўваць свае ідэі. Гэта не азначае, што ты не павінна казаць пра свае пачуцці. Гэта не азначае, што ты ніжэйшая за свайго мужа ці што ты яго рабыня. Гэта, безумоўна, не азначае, што ты павінна падпарадкоўвацца мужу ў чымсьці непрыстойным або жорсткім, у тым, што Бог не ўхваліў бы. Твой муж адказны перад Богам за прыняцце мудрых рашэнняў. Падпарадкаванне гэта не толькі для жанчын. Муж падпарадкоўваецца Богу, і вы падпарадкоўваецеся адно адному, як частка царквы. Давайте разам папросім Бога за нашых мужоў і за сваю мудрасць, а таксама памолімся за тых, хто, як Кацярына, апынуўся ў цяжкай сітуацыі. Дарагі нябесны Ойча, мы дзякуем Табе за нашыя сем'і, дабраслаўляем іменем Тваіх нашых мужоў і просім, вядзі іх у мудрасці лідараў. Дай ім быць добрымі і адказнымі, любіць нас так, як Ісус любіць царкву. Дапамажы нам быць мудрымі і любячымі жонкамі, у пакоры хадзіць перад мужам і быць для яго радасцю і дабраславеннем. Мы заступаемся, Божа, за кожную жанчыну, якая трапіла ў цяжкую сітуацыю, якая пакутуе ад гвалту, пабояў і не ведае, што ёй рабіць. Господі, заступіся за яе, пашлі выйсце, дай ёй смеласці падзяліцца сваёй праблемай, знайсці людзей, якія дапамогуць. Мы паслухалі гісторыю Кацярыны і бачым, што гэта магчыма. Господі, калі ласка, суцеш і дапамажы зразумець, што ты любіш кожную і хочаш для яе шчаслівага шлюбу. Ты хочаш, каб яна ведала, што значыць быць каханай. Дапамажы жанчыне, якая зараз мае асаблівую патрэбу, знайсці надзею ў сваёй сітуацыі, як знайшла Кацярына. Ойча, нам патрэбна Твая дапамога, мудрасць, абарона і перш за ўсё Твая безумоўная любоў, каб мы маглі любіць і служыць сваім сем'ям так, як Ты гэтага хочаш. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы разбіралі цяжкую гісторыю Кацярыны, якая цярпела пабоі мужа, але яна змагла звярнуцца па дапамогу і перамяніць сітуацыю. Калі табе патрэбна дапамога, напішы нам на e-mail womenofhopebel@gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Не заставайся адна ў сваёй праблеме і не думай, што ў такой сітуацыі ты павінна падпарадкоўвацца мужу. Мы гаварылі пра тое, якія задачы Господ ставіць перад мужам. Ён задумаў сужонства нам на радасць, а не на пакуту. Калі абодва навучацца падпарадкоўвацца Богу і адно адному, Бог будзе працаваць у такім шлюбе, каб дабраславіць усю сям'ю. Паслухаем верш Васіля Жуковіча, які так і завецца «Сям'я». Матулька, татуля, бабулька, дзядуля, сястрычка і брат мой і я. Усіх нас 7. У згодзе, без гора, жыве-пажывае сям'я. У хаце і ля хаты з нас кожны заняты, як пчолы ці як мурашы, сваёй талакою на фоне спакою шчыруем штодня ад душы. Спраўляючы святы, мы песень багата спяваем усёю сям'ёй. Любоў тут пануе, сямейку шануе, з нас кожны усёю душой. Скарбонка. Няхай твая сям'я, дарагая сяброўка, будзе на ўзор гэтаму вершу. А я, Тацяна Немчанінава, спадзяюся і малюся, каб Божая любоў сёння кранула тваё сэрца і сэрца твайго мужа. Чакаю вас у тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Да наступнай сустрэчы, мае цудоўныя жанчыны надзеі. Thank you.
Господь мой пастырь, нестачи не маю, і шляхом збавлення мяне вядзе. Любов'ю і ласкою душу насичає.